хочу вам сказать: со мной мусить будете згодныя. Нельга ментоў забіваць у будні і ў выходныя. Трэба ментоў любіць, дзякаваць, песціць, галубіць. Мент абавязаны жыць, служыць, дабро несці людзям. Не забівайце ментоў, не пролівайце ім кроў. Хай яны б'юць толькі вас і вочы прыскаюць газ. Не рвіце ім балаклаў, хоць на законы ён клаў. І не паказвайце фак, не бянтэжце сабак. Не бянтэжце сабак. Бянтэжце сабак. Я ненавижу ментоў, але забіваць іх не буду. Хай у сэрцы будзе любоў, Христос сказаў, так і Буда. Хай яны добра жывуць, ільготы, кватэра, машына. Мент абавязаны жыць, служыць за грошы рэжыму. Не забівайце ментоў, дарыце хлопцам любоў. Хай вам страляюць в спіну, яны гуляюць вайну. Не бейце іх у жывот, яны не любяць прыгнёт. І не паказвайце фак, не бянтэжце сабак. Не бянтэжце сабак. Кажа Христоў, што ўратуе любоў. Падстаў шчаку, будзь гатоў, шануй загад мусароў. Шануй загад мусароў. Вось што хацеў вам сказаць: са мной можаце быць незгодныя і болей не шкадаваць ментоў. Неверагодныя у будні і ў выходныя, у святы навагоднія, у мітынгі народныя. Не шкадуйце.